Ражанка – гэта аграгарадок Шчучынскага района Гродзенскай вобласці Беларусі. Асноўнай славутасцю вёскі Ражанка з'яўляецца касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла, які быў пабудаваны тут, мяркуючы па ўсім, у 1674 годзе. Але існуе таксама версія, што гэты храм быў пабудаваны яшчэ раней, а менавіта ў 16 стагоддзі, прычым у якасці пратэстанцкага. Паводле гэтай версіі, 1674 год – гэта год урачыстага перасвячэння храма ў якасці каталіцкага. У любым выпадку, касцёл у вёсцы Ражанка вельмі старадаўні. Касцёл будаваўся з цэглы, пры гэтым, па некаторых звестках, у сцены храма для лепшай акустыкі у некаторых месцах закладалі пустыя бутэлькі і іншы посуд. Касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла ў вёсцы Ражанка быў істотна перабудаваны ў 1827 годзе. Перабудова была вельмі значнай і прывяла да таго, што храм набыў неагатычны выгляд. Па некаторых звестках, у выніку гэтай рэканструкцыі, касцёл у вёсцы Ражанка стаў першым неагатычным будынкам на тэрыторыі сучаснай Беларусі. У прыватнасці, менавіта тады галоўны фасад быў цалкам перапрацаваны і абліцаваны бутавым каменнем. У цэнтры галоўнага фасада размясцілася круглае вакно ў выглядзе ружы, а над ім з'явіўся дэкаратыўны арнамент і франтон, упрыгожаны ў сярэдзіне ляпным гербам. Касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла ў вёсцы Ражанка быў зачынены ў 1960 годзе і пераабсталяваны пад склад і аптовую краму. У 1989 годзе храм быў вернуты каталіцкаму касцёлу. Затым, пасля недоўгачасовай направы, у 1990 годзе касцёл у вёсцы Ражанка быў паўторна асвячоны. На бягучы момант храм застаецца дзеючым, ён цалкам адрэстаўраваны і падтрымліваецца ў выдатным стане. Касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла ў вёсцы Ражанка зусім невялікі і па многіх крытэрыях адносна звыклы. Аднак галоўны фасад храма выкананы вельмі прыгожа, адметна і арыгінальна. На натуральны камень, якім абліцавана фасадная сцяна, нанесены не толькі ляпны герб і шырокі арнаментальны пояс, але і вытанчаны малюнак з вертыкальных і гарызантальных белых ліній. Менавіта дзякуючы такому выбітнаму архітэктурнаму выкананню галоўнага фасада, касцёл у вёсцы Ражанка істотна вылучаецца на фоне іншых касцёлаў Беларусі. Пры гэтым ён выглядае вельмі цікава, прывабна і нават кітка, а таксама назаўсёды застаецца ў памяці турыстаў і падарожнікаў. Дзякуючы свайму вельмі значнаму ўзросту і незвычайнаму вонкавому выгляду, касцёл святых апосталаў Пятра і Паўла ў вёсцы Ражанка сапраўды прыцягвае ўвагу шматлікіх турыстаў і падарожнікаў. Касцёл у вёсцы Ражанка з'яўляецца архітэктурным помнікам 17-га стагоддзя, гісторыка-культурнай каштоўнасцю, важнай славутасцю і выбітнасцю Беларусі.